Lidi ani netuší, jak jim kožich nesluší. Ať mrzne či leje, ví, že hezky hřeje, když mráz kouše do uší. Pak si v teple Medvědiky. posedí a tak ani nevědí, že než kožich čepice, že daleko více hřeje láska medvědí. Brum, brum, Аповеды для Ганулькі. o čem se zdá medvědům? Hlavu, zadek, nohu schovej do brlohu. Brum, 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 brum. Zaspíváme medvědům. Dobrou noc vyšel. Сцяжынамі мядзведзяў. Nebo si zboříte dům. Мабыць, і з табою, Ганулька, здараецца, што часам прабудзешся і кажаш: гэты дзень будзе ўдалы. А з вамі, дзеці, такое было? Было, праўда ж? Мы таксама пабудзіліся аднае прыгожае яснай раніцы у бескідскіх лясах. І пастанавілі, што хочам убачыць іх такімі, якімі бачаць іх дзікія мядзведзі, што тут сапраўды жывуць. Мы выдаліся менавіта ў тыя месцы, дзе можна сустрэць мядзведзяў. Але не бойся, Ганулька, мы іх не сустрэлі. Калі б яны і былі непадалёк, то мы б іх патрывожылі, і яны б уцяклі. У такім разе дзікі мядзведзь мог бы сказаць наступнае. Што вы тут, сябры, забылі? Нашумелі, наслядзілі, нібы з гораду турысты. Не трывожце лад вячысты. Кроч на дыбачках па ельніку, не пужай лясных насельнікаў. Так і было насамрэч. Тым часам, як дзікі мядзведзь ходзіць па лесе асцярожна і амаль нячутна, Гонзік з Лішкай узнялі тут лямант, як расперазаныя хуліганы. Адзін раз дасталося сухому дрэву, іншым разам яны надумалі абадраць бярозавую кару. Ці ведаеш, Вацлаў, чаго я яе абдзіраю? Бо мы хочам напісаць табе паштоўку. Дарагі Вацлаў, мы цябе любім. Але з усіх гарэзных выбрыкаў ім найбольш падабалася між сабою біцца. Яны былі гатовыя біцца з любой нагоды. Затое хто дзе будзе сядзець, хто дзе будзе стаяць, ці за тое, каму сёння будзе належаць ручай. Каля драўлянага карыта, да якога ходзяць піць авечкі, я ўсвядоміў, як медведзяняты выраслі. З іх сталі даволі вялікія мядзведзі. Кожны з іх важыў якія 40 кілаграмаў. Дзе там? У вузкі рышток яны пры ўсім жаданні ўлезці ўжо не маглі. Хаця ён гэтак нагадваў ім начоўкі, дзе я купаў іх, калі яны яшчэ былі мядзведжымі сысункамі. На горным палетку мы сустрэлі дзядулю. Адкуль ён? Можа, з казкі? Чакай, Вацлаў, ты галоўнае скажы, як ён пах. Чароўна пах, малінай, у кубачку нёс. Я думаю, што галоўнае не маліна, а тое, што дзядуля запрасіў нас да сябе ў сад. Мы ў садок бяжым з сястрой, каб падняць сабе настрой. Вось як. Настрой медведзянят сапраўды палепшыў. На дрэвах акурат спелі чарэшні, і гаспадар дазволіў нам нарваць столькі, колькі мы можам з'есці. У бітве за драбіны перамагла спрытнейшая Элішка, таму Гонзу прыйдзецца шукаць чарэшні ў іншым месцы. Мы з Гонзам паспрачаліся, хто будзе каралём чарэшняў. Ім будзе той, хто з'есці чарэшняў найбольш. Элішка — каралева чарэшняў. О, як добра гучыць, а як смакуе! Ад на што лазіць па дрэвах? Мне ўжо тут хтосьці назбіраў. Бедны брацік. Ён яшчэ, відаць, ніводнай чарэшні не пакаштаваў. Колькі іх тут? Можна было б мармелад зрабіць. Шкада мне Гонзы, нарву і яму крышку. Вось і гатова. Малайчына, добрае вядзерца. Божухна, я зараз упаду. У брата цэлая бочка чарэшні. Ратуйце! Я хутка падставіў Элісцы драбіны, каб яна не ўпала. І яна злезла ўніз, як спрактыкаваны садоўнік. Павольна і элегантна. Папярэчына за папярэчынай. Я толькі аднаго не разумеў. Чаму Элішку так злавала Гонзава вядро з чарэшнямі? Яны ж абое іх сёння наеліся ўдосыць. Цягам адведак адной гаспадаркі медведзяняты скіраваліся да копанкі на двары. Ваша вялікасць каралева чарэшняў, водзе любата, га. Гэта проста салодкае мядзведжае жыццё, спадар кароль чарэшняў, якія сумневы. Зараз зірну, ці абкапаныя ды праполатыя ў іх грады. А я кантраляваў дровы на зіму. Часам здавалася, што мядзведзі ў замілаванні ад вакольнага хараства гэтак жа, як я. Смакі і пахі прыроды, далёкія разлогі, хвілінкі цішыні над вячоркам. Усё гэта мы адчувалі разам. І разам не маглі дачакацца заўтрашняга дня. Brum, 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 o čem se zdá medvědům? Hlavu, zadek, nohu schovej do brlohu. Brum, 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 brum. Zaspíváme medvědům. Dobrou noc, vyšelmi, nechrápejte velmi, nebo si zboříte dům. Honzíka a Elišku podrbejte na bříšku, strejdu fotografa nedrbejte, bacha, jen ty, co jsou v kožíšku. Brum, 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 o čem se zdá medvědům? Hlavu, zadek, nohu schovej do brlohu. Brum, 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 brum. Zaspíváme medvědům. Dobrou noc, vyšelmi, nechrápejte velmi, nebo si zboříte dům.